Сёння ў музеі беларускага кнігадрукавання дзень нараджэння. Па мерках чалавечага жыцця ён стаў сапраўды дарослым і сталым. Яму ўжо 30 год. Да гэтай даты мы, супрацоўнікі музея, падрыхтавалі віншаванне, у якім успомнілі, як развіваўся музей, узгадалі найбольш цікавыя моманты з яго жыцця і прыгадалі добрых сяброў. Музей урачыста адчыніў свае дзверы 8 верасня 1990 года. Адбылося гэта падчас святкавання 500годдзя з дня нараджэння славутага палачаніна Францыска Скарыны. На адкрыццё музея быў запрошаны асобы госць, нашчадак знакамітага палачаніна, доктар навук Стэнлі Скарына, які прыехаў з Канады. Пад пільнай увагай прэсы ён разам з Анатолем Бутэвічам, старшынёй дзяржаўнага камітэта па друку, раскрыў шыльду новага музея. А за некалькі год да гэтага была праведзена сапраўды тытанічная праца. Яшчэ ў 1986 годзе па праекце Віктара Калежыца пачалася рэстаўрацыя будынка, у якім належала быць музею. Гэта так званая брацкая школа, былы кілейны корпус Багаяўленскага манастыра, помнік архітэктуры 18 стагоддзя. На тэрыторыі брацкай школы праводзіліся адмысловыя суботнікі, у якіх удзельнічалі у тым ліку і мясцовыя літаратары, аўтары будучых экспанатаў. Над мастацкім афармленнем экспазіцыі працавалі мастакі Сергей Дзмітрыеў і Ігар Куржалаў. Навуковая канцэпцыя, сэнс і логіка музея належаць яго першай загадчыцы Галіне Ладзісавай. Вялікую дапамогу землякам-беларусам аказаў ураджэнец Шчучына, навуковы супрацоўнік тады яшчэ расійскай публічнай бібліятэкі імя Салтыкова-Шчадрына Мікола Нікалаеў. Беларускі першадрукар пакінуў нам настаўленне: любіце кнігу, бо яна крыніца мудрасці, ведаў і навукі, лекі для душы. Шануйце як святыню роднае слова, з якім вас літасцівы Бог на свет пусціў. Гэтая думка закладзена ў прыродзе гэтага музея, таму з часу адкрыцця ён прэзентуе гісторыю беларускай кнігі ад старажытных манускрыптаў да сучасных беларускіх выданняў і, канешне, папулярызуе родную мову. Кожную экскурсію завяршае аповед пра скульптуру прысвячэння роднаму слову, якая ўвасабляе складаны шматвяковы шлях беларускай мовы. На фотаздымку, дарэчы, яе аўтар, скульптар Павел Вайніцкі, які падарыў музею сваю працу. Многія аўтары, а таксама проста цікаўныя да літаратуры людзі перадаюць свае кніжныя зборы музею. Шмат было кніг старадрукаваных перададзена з расійскай дзяржаўнай бібліятэкі імя Леніна, з нацыянальнай бібліятэкі, тады яна называлася таксама дзяржаўная бібліятэка імя Леніна, так, здаецца. Ну і таксама куплялі ў букіністычных крамах. На аснове асабістай калекцыі журналіста Алеся Матусевіча была зроблена асобная музейная зала, прысвечаная перыяду росквіту беларускай кнігі, які прыпаў на канец 19-го, пачатак 20-го стагоддзя. Але час не стаіць на месцы, і для таго, каб кожнае наведванне музея было цікавым і актуальным, супрацоўнікі папаўняюць экспазіцыю найноўшымі выданнямі і новымі каштоўнымі набыткамі. Дзякуючы сэнсавай і па-мастацку прадуманай музейнай прасторы, наша ўстанова ўжо 30 гадоў карыстаецца папулярнасцю ў наведвальнікаў. Да 70 000 чалавек за год адкрываюць для сябе 1500 экспанатаў музея. Але паказаць усе вартыя дэманстрацыі выданняў пастаяннай экспазіцыі напрост немагчыма. Дзеля гэтага ў музеі праводзяцца выставы, якія прысвячаюцца знамінальным датам і юбілеям. Робяцца сумесныя выставы з Міністэрствам інфармацыі, з музеямі і бібліятэкамі краіны. Кнігі з нашай калекцыі нават вандруюць па краіне. Амаль штогод іх прэзентуюць у розных гарадах на свяце беларускага пісьменства. Падчас дня пісьменства 2006 года ў паставах музей кнігадрукавання таксама атрымаў узнагароду. Пераможцы конкурсу мастацтва кнігі узнагароджваюцца дыпломам і сімвалічным знакам «Залаты фаліянт». Вось такі залаты фаліянт за ўклад у захаванне духоўнай спадчыны атрымаў і музей кнігадрукавання, чым мы таксама вельмі ганарымся. Цікавай формай работы музея былі і застаюцца творчыя сустрэчы з навукоўцамі і пісьменнікамі рэспублікі, а таксама з мясцовымі літаратарамі. Да таго ж музей удзельнічае ў разнастайных акцыях, у тым ліку і ва ўжо традыцыйнай ночы музею, калі дзверы ўстановы не зачыняюцца і пасля заходу сонца. Каб у сталым узросце чалавек цікавіўся культурай роднага краю, судакрананне з яе каштоўнасцямі адбываецца яшчэ ў дзяцінстве.
Важную роль у гэтай справе граюць музеі. На базе музея беларускага кнігадрукавання праводзіцца цыкл музейна-педагагічных заняткаў для дзяцей дашкольнага і школьнага ўзросту. На іх маленькія наведвальнікі знаёмяцца са славутымі гістарычнымі асобамі, вывучаюць працэс стварэння кнігі, даведваюцца пра гісторыю пісьмовых прылад. Музей беларускага кнігадрукавання неаднаразова станавіўся цэнтрам навуковай дзейнасці. Нашы супрацоўнікі арганізуюць і прымаюць удзел у міжнародных канферэнцыях, форумах, дзе дзеляцца вынікамі сваёй навуковай працы. Пераняць замежны вопыт у прафесіі музейшчыкі маюць магчымасць і падчас разнастайных стажыровак. Дарагія сябры, кожны з нас разумее і ўспрымае гэты цудоўны музей па-свойму. Для адных гэта не проста месца працы, дзе яны праводзяць трэцюю частку свайго жыцця, а гэта кола калег і, што немалаважна, аднадумцаў, якія фарміруюць іх светаўспрыманне. Для другіх музей кнігадрукавання – гэта асяродак роднай культуры, куды можна прайсці самім і прывесці дзетак, каб тыя адчулі сябе беларусамі і ганарыліся, што нарадзіліся палачанамі. Для некага гэта музей – сапраўдная скарбніца, у якой беражліва захоўваецца і робіцца даступнай нацыянальная спадчына. Хтосьці з гонарам паказвае экспанаты і інтэр'еры музея сваім гасцям. Кожны, хто прыйдзе сюды, абавязкова адчуе увагу і клопат, задаволіць свае патрэбы і памкненні. Я віншую усіх сяброў музея, калег, стваральнікаў і супрацоўнікаў, усіх, каго згуртаваў музей беларускага кнігадрукавання з нашым агульным святам, яго 30-годдзем. Цудоўна, што ёсць у Беларусі такое месца, дзе мы можам сустракацца з вамі ў любы час, куды імкнуцца людзі з розных куткоў краіны і свету. І мы верым, што гэта назаўсёды.